У кожным раёне горада ў навагоднюю ноч будуць створаны святочныя пляцоўкі. Медыкі будуць працаваць ва ўзмоцненым рэжыме. Брыгады хуткай дапамогі будуць дзяжурыць у месцах правядзення масавых мерапрыемстваў. Узмоцнена работа прыёмных аддзяленняў бальніц, траўматалагічных пунктаў. Прадугледжаны дадатковыя дзяжурствы ўрачоў-спецыялістаў. Служба хуткай дапамогі пераведзена ў рэжым павышанай гатоўнасці. По всем направлениям вопросы проработаны. Призываю граждан к бережному отношению к собственному здоровью, в первую очередь к отсутствию пиротехнических травм для всех слоев населения, в том числе детей. Обращаюсь к родителям, будьте бдительны и обращайте внимание на то, с чем играются ваши дети, потому что травмы разнообразные, травмы чаще всего кистевые, травмы глаза, которые имеют последствия в дальнейшем для жизни и здоровья ребенка. А также обращаем внимание на травмы в состоянии алкогольного опьянения. Органы унутраных спраў і супрацоўнікі ДАІ забяспечаць ахову грамадскага парадку, бяспеку дарожнага руху і кантроль за сітуацыяй на святочных пляцоўках. Месцы з найбольшым знаходжаннем людзей будуць агароджаны турнікетамі і пропуск гледачоў будзе праводзіцца праз контрольно-пропускные пункты. Еще раз напоминаем, что постановлением Совета министров от 3 января 2025 года номер 3 на территории Республики Беларусь запрещена оптовая и розничная торговля пиротехнических изделий за исключением хлопушек, бенгальских свечей. Если при этом проявляется явное неуважение к обществу, нарушается общественный порядок и спокойствие граждан, такое поведение можно расценить как мелкое хулиганство. У святочныя дні будзе арганізавана работа дадатковага грамадскага транспарту. Так, на каталіцкія каляды ў ноч з 24 на 25 снежня пасля заканчэння богаслужэння будзе магчымасць даехаць у розныя раёны горада. На лінію выйдуць дадатковыя аўтобусы і тралейбус.